Дорогие браты и сестры, день добрый. Сённяшні ўрывак Євангелля апавядае пра пачатак прапаведання Езуса у Галілеі. Ён пакінуў Назарэт, мястэчка ў гарах, і пасяліўся ў Кафарнауме, важным цэнтры на беразе возера, населеным пераважна язычнікамі. На скрыжаванні шляхоў паміж Сярэдземнамор'ем і ўнутранай Месапатаміяй. Гэты выбар сведчыць пра тое, што яго прапаведаванне было скіравана не толькі да ягоных землякоў, але і да ўсіх тых, хто прыставаў да берагу шматнацыянальнай Галілеі язычнікаў, як яе называлі. Са сталіцы Єрусалема гэтая зямля выглядала ускраінай па сваім геаграфічным становішчы і нячыстай з рэлігійнага пункту гледжання. Таму што там было поўна язычнікаў, перамешаўшыся з якімі мясцовыя жыхары ўжо не ўспрымаліся як народ Ізраэля. З Галілеі, безумоўна, ніхто не чакаў вялікіх рэчаў для гісторыі збаўлення. Аднак менавіта адсюль распаўсюджваецца гэтае святло, пра якое мы разважалі ў мінулыя нядзелі. Святло Хрыстова. Яно распаўсюджваецца менавіта з ускраіны. Пасланне Езуса паўтарае пасланне Яна Хрысціцеля і абвяшчае валадарства нябеснае. Гэтае валадарства не імкнецца да ўсталявання новага палітычнага парадку, але да спаўнення саюзу запавету паміж Богам і яго народам, з чаго распачнецца час міру і справядлівасці. Каб заключыць гэты саюз запавет з Богам, кожны чалавек пакліканы да навяртання, каб перамяніць уласны спосаб жыцця. Гэта важна, каб перамяніць не толькі жыццё, але таксама спосаб мышлення. Трэба змяніць не адзенне, а звычаі. Ад Яна Хрысціцеля Езуса адрознівае стыль і метад. Езус выбірае шлях вандроўнага прарока. Ён не застаецца на адным месцы, чакаючы людзей, але сам ідзе да іх. Езус заўсёды ў дарозе. Ягоныя першыя місійныя падарожжы праходзяць па ўзбярэжжы Галілейскага возера, у зносінах з натоўпам, пераважна з рыбакамі. Тут Езус не толькі прадвяшчае надыход валадарства Божага, але і шукае паплечнікаў, каб далучыць іх да сваёй місіі збаўлення. У гэтым самым месцы ён сустракае дзве пары братоў – Сымона і Андрэя, Якуба і Яна. Ён кліча іх са словамі «Ідзіце за мной, і я зраблю вас рыбакамі людзей». Гэты заклік сустрэў іх сярод іхніх штодзённых заняткаў. Пан аб'яўляецца нам на нейкім надзвычайным або яскравым чынам, але ў нашым штодзённым жыцці. У ім мы павінны знайсці Пана. У ім ён аб'яўляецца, дае адчуць сваю любоў у нашых сэрцах. І тут, у дыялогу з ім у штодзённым жыцці, перамяняецца нашае сэрца. Адказ з 4 рыбакоў неадкладны і хуткі. Яны ж адразу, пакінуўшы сетку, пайшлі за ім. Сапраўды, мы ведаем, што яны былі вучнямі Хрысціцеля
і, дзякуючы яго сведчанню, ужо пачалі верыць у Езуса як у Месію. Мы, сённяшнія хрысціяне, маем радасць абвяшчэння і сведчання пра нашую веру, дзякуючы таму першаму абвяшчэнню, таму што былі гэтыя пакорныя і мужныя людзі, якія далі шчодры адказ на заклік Езуса. На ўзбярэжжы возера, на неверагоднай зямлі, нарадзілася першая супольнасць вучняў Хрыста. Няхай памяць пра гэтыя пачаткі узбудзіць у нас жаданне несці слова, любоў і лагоднасць Езуса ва ўсіх сітуацыях, нават найбольш непераадольных і непадатлівых. Занесці слова на ўсе ўскраіны. Уся прастора чалавечага жыцця – гэта ралля для засявання на ёй насення Евангелля. Каб яна прынесла плён збаўлення, няхай Панна Марыя дапаможа нам сваім матчыным заступніцтвам з радасцю адказаць на заклік Езуса стаць на служэнне Божаму валадарству. E concepit de Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni ficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quae sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo nunziante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Дорогие браты и сестры, мы переживаем тыдзень молитваў за адзінства хрысціянаў. У гэтым годзе яго тэмай сталі словы святога Паўла, які паказвае нам шлях, па якім мы павінны ісці. Яна гучыць так: «Любоў Хрыста прыспешвае нас да паяднання». У гэтую сераду мы завершым гэты тыдзень малітваў цэлебрацыяй нешпараў у базыліцы святога Паўла за мурамі, у якім возьмуць удзел браты і сёстры з іншых хрысціянскіх цэркваў і супольнасцяў, прысутных у Рыме.
Я заклікаю вас да трывалай малітвы, каб здзейснілася жаданне Езуса, каб усе былі адно. У мінулыя дні землятрус і моцныя снегапады зноў сталі сур'ёзным выпрабаваннем для многіх нашых братоў і сясцёр у цэнтральнай Італіі, асабліва у Абруццо, Марке і Лаціо. Я ў сваіх малітвах і пачуццях разам з сем'ямі, чые блізкія сталі ахвярамі. Я падтрымліваю ўсіх тых, хто самааддана ўдзельнічае ў справе дапамогі, а таксама мясцовыя касцёлы, якія намагаюцца пераадолець пакуты і цяжкасці. Дзякуй вялікі за гэтую блізкасць, за вашу працу і канкрэтную дапамогу, якую вы аказваеце. Дзякую. Я запрашаю вас да супольнай малітвы. Да Багародзіцы за ахвяры, а таксама за тых, хто самаахвярна ўдзельнічае у справе дапамогі. Nelle opere di soccorso. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. На далёкім усходзе і ў розных краінах свету мільёны мужчынаў і жанчын рыхтуюцца сустрэць Новы год па месяцавым календары 28 лютага. Я скіроўваю мае шчырае прывітанне ўсім гэтым сем'ям з пажаданнем таго, каб яны ўсё больш станавіліся школаю павагі да іншых, падтрымавання адносінаў і бескарыслівага клопату адны пра другіх. Няхай радасць любові ўзрастае ў вашых сем'ях і з іх ззяе на ўсё грамадства. Я вітаю ўсіх вас, вернікаў Рыма і пілігрымаў з розных краінаў, асаблівым чынам групу дзяўчат з Панамы, і студэнтаў з інстытуту Дыега Санчеса, з Талавера ла Реаль, Іспанія. Я вітаю членаў Саюзу каталіцкіх выкладчыкаў, кіраўнікоў, выхавацеляў і фарматараў, якія завяршылі свой 25-й нацыянальны кангрэс, і жадаю ім плённай выхаваўчай працы ў супрацоўніцтве з сем'ямі, заўжды у супрацоўніцтве з сем'ямі. Усім жадаю добрай нядзелі. І, калі ласка, не забывайцеся маліцца за мяне. Смачнага абеду і да пабачэння.